Хвала Христу! З Євангелія ад Матвея. Езус прапанаваў людзям іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобнае да чалавека, які пасеяў добрае насенне на полі сваім. Калі ж людзі спалі, прыйшоў вораг яго і пасеяў між пшаніцаю каласоўнік і пайшоў. Калі ж збажана ўзайшла і дала плён, тады паказаўся каласоўнік. Прыйшоўшы, слугі гаспадара дому сказалі яму: «Пане, ці ж недобрае насенне пасеяў ты на сваім полі? Адкуль жа на ім каласоўнік?» А ён сказаў ім: «Варожы чалавек зрабіў гэта». Тады слугі сказалі яму: «Хочаш, мы пойдзем выпалаць яго?» Але ён сказаў: «Не, каб, выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам з ім і пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое аж да жніва. А ў час жніва я скажу жніцам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яго ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў засекі мае». Такую сёння Христос нам прапаноўвае прыпавесць, прыпавесць пра таямніцу, у которой мы ўсе з вами жывём і з якой не хочацца нам пагадзіцца. Гэта пра тое, што дабро расце разам са злом. І мы вымушаныя суіснаваць, і неяк нават і другіх варыянтаў няма. Вось гэты вобраз дабра – это пшаніца, которую сеять Бог, а каласоўнік – это зло, это вынік граху, альбо і сам грэх, і аўтарам яго з'яўляецца д'ябал. І вось пшаніца расце сярод каласоўніка. Многія даследчыкі кажуць, што гэта від такой непрыемнай вреднай травы, сарняк, который вельмі нагадваў пшаніцу. Асабліва на пачатку стадыі, калі развіваўся, на пачатку росту, нават казалі, што некаторыя злыя людзі маглі так нашкодзіць адзін аднаму, каб адпомсціць. Вот так вот сярод пшаніцы сеяць гэта каласоўнік, і сапраўды, так казалі даследчыкі, што на пачатку цяжка было адрозніць. Але, канешне, мы глядзім на вобраз духоўны, што за гэтым крыецца. Першая рэч – это тое, што мы вымушаныя жыць сярод зла. І у чыстым відзе няма на гэтай зямлі на 100% добра, альбо няма на 100% зла. І нас гэта бянтэжыць, нам гэта не падабаецца, бо мы хочам, каб все было альбо чорнае, альбо белае. Калі мы глядзім на людзей веруючых, нам хочацца, каб яны не памыляліся, каб яны ведалі адказы на ўсе пытанні, каб яны не грашылі. І тады мы ўжо, ясна, вот это вот Божие, вот тады вот все ясна. А калі злыя, то ўжо ўсё. Там ужо нічога добрага ніколі быць не можа. І нам прасцей вот так вот паміж гэтымі крайнасцямі, чорнае, белае, а прырода духоўная такая, што это ўсё ўперамешку. І ў гэтым ёсць свае плюсы і агромныя мінусы. Напрыклад, неаднойчы я чуў нешта такое, што людзі прабуюць, чытаючы нейкую кнігу, гледзячы нейкі фільм, кантактуючыся з нейкімі людзьмі, і мы прабуем знайсці там нешта пазітыўнае, хаця ўжо добра падумаўшы, даўно ўжо трэба было скончыць. Усялякія сувязі, кантакты, але мы кажам, і там жа ж нейкае дабро ёсць. І там жа ж гэтым фільм, праўда, ён бесталковы, гэты фільм, праўда, кніга гэтая абы што, але там ёсць нейкія цудоўныя матывы. А некаторыя яшчэ нават выдумаюць шукаць прям такія евангельскія матывы з нейкіх там твораў яўна небожых. І, канешне, знайсці можна. Таму што пшаніца сярод каласоўніка, няма зла ў 100%. У сатаністаў таксама ёсць дзеці. Яны таксама здольныя любіць адзін аднаго, займацца любоўю, палавым актам, нараджаецца дзіцёнак. Неяк там свой клопат праяўляюць, ведзьмы здольныя праяўляць пра сваіх дзяцей.
нейкія пасылы хрысціянскіх каштоўнасцяў нібыта таксама здольныя транслировать. У нацыстаў, которые працавалі у канцлагерах і ішлі як на працу, каб паліць людзей у газавых камерах, яны вярталіся да хаты і маглі быць мужам, нехта жонкай, папай, у іх былі дзеці, у іх былі свае традыцыі, пры стале свая культура была. І нам хочацца сказаць, ну нешта ж добрае ў гэтым ёсць, правільна? Нешта добрае ў гэтым ёсць. Таму што няма ў 100% вось зла. І гэта адна рэчаіснасць, пра што нам кажа сённяшняя прыпавесць, вось што мы вымушаныя так суіснаваць. І сказаў бы, гэта вот это вот суіснаванне добра і зла ёсць таксама вялікі мінус у гэтым, да, і свае плюсы, але вялікія мінусы, асабліва калі справа датычыць нейкіх больш глыбокіх справаў. Я не адзін раз, мне даводзілася, это сапраўды сумна, паверце, гэта сумна, калі, напрыклад, ты сутыкаешся, што чалавек і часам вадзімы Духам Святым, і ты чуеш, як Дух Божы праз чалавека гаворыць. І ўсё правяраецца, ўсё складваецца, чалавек нават прарочыў, і знаке Божие дзеецца, а пасля раз неразберыха. А пасля раз і, здаецца, як нябожае нешта пашло. І я памятаю, як аднойчы у адной гісторыі я сказаў, што Божа, я не здольны разабраць каласоўнік ад пшаніцы. Вось я гляжу на чалавека і бачу канкрэтныя плёны, это ўсё было тваё, чалавек прарочыў, чалавек па-божаму жыве, канкрэтныя плёны ёсць, у маім жыцці канкрэтныя плёны ёсць. Але прыходзіць момант, і трэба сказаць, што не пайшоў каласоўнік. І ты не можаш перакрэсліць. Мне нават прасцей было б сказаць, што ўсё это бы што, я памыліўся. Мне бы было прасцей так зрабіць. Але не, я гляжу, былі канкрэтныя плёны канкрэтных справаў Божых. А пасля пайшоў каласоўнік. А пасля зло намешала. І ў такіх духоўных справах, асабліва, калі там нейкія прыватныя аб'яўленні, у гэтым разабрацца увогуле кашмар. Таму я катэгарычна не ўспрымаю ўвогуле такіх рэчаў, як там злы дух пачынае казаць і нейк успрымаць эту інфармацыю, што на экзарцызме, таму што нават у мірныя, назовём это так, часы, і то разабрацца не так проста. А калі гэта яшчэ яўна ўжо злы дух гаворыць, то там разабраць пшаніцу ад каласоўніка я б нават не прабаваў бы. Па майму нейкаму вопыту. І вось гэта адна рэчаіснасць. Я б сказаў бы так, што мы у нейкай ступені не надта ўплываем на гэтую рэчаіснасць. Вораг прыйшоў, пасеяў, усё перамяшалася, і ты проста вымушаны прыняць гэты факт, што зло жыве сярод добра у нашым жыцці. І доўгі час, калі я чуў гэтую прыпавесць, мне хацелася сказаць, што я на гэтыя працэсы не ўплываю. Але сёння, калі я разважаў гэтае слова, мне адкрылася зусім іншы трошку бок медаля, калі можна так сказаць. Пан Езус у прыпавесці кажа, што вораг прыйшоў і пасеяў зло каласоўнік тады, калі слугі спалі. І мяне зачапіў гэты вобраз. Так неяк за сэрца, за жывое зачапіла. І я разважаў і сёння, і іншыя дні, некалькі нават дзён, я разважаў, што значыць, што слугі спалі. У гэтым моманце, калі слугі спалі, прыйшоў вораг і пасеяў зло. І хачу паказаць іншы бок гэтай прыпавесці, гэта тое, што мы самі нясём адказнасць, нейкі адсотак адказнасці за тое, што зло сеецца сярод добра. За тое, што каласоўнік сеецца сярод пшаніцы. Мы нясём нейкі добры працэнт адказнасці тады, калі мы праспалі. А што значыць праспалі? Хто не павінен спаць? Той, хто стаіць на варце. Гэта вобраз нейкага салдата, часавога, который павінен пільнаваць тэрыторыю. Якая яго задача, гэтага салдата? Вораг яшчэ не ідзе, але можа пайсці.
І задача такога салдата – это углядацца ў цемру, можам сабе ўявіць этую карціну, углядацца ў далечыню і, прыгледжваючыся, прадугледзець, ці вораг можа пайсці ці не. І своечасова падняць на ногі ўсіх іншых. Можна сказаць, што гэта роля прарочая. Вось, ёсць такія моманты ў Старым Запавеце, которые паказваюць, што нехта павінен стаяць на варце сцяны. То есть залезці на сцяну ці на вежу і пільнаваць, і ўглядацца ў далечыню. З'яўляецца там вораг ці не. А іншыя ў гэтым часе спакойна спяць. Это прарочая роля, але што за гэтым вобразам крыецца? Такая здольнасць прадугледжваць наперад. Не ў дадзеную хвіліну, калі ты бачыш небяспеку, а прадугледжваць. Вот з таго боку, з той цемры, з тых кустоў уначы можа выйсці вораг. А значыць, трэба быць напагатове. І, канешне, гэта роля ў нейкай ступені прарочая, не кожны да гэтага пакліканы, але ў нейкай ступені кожны з нас мае такую тэрыторыю, што мы можам прадугледзець, абы нам гэтага захацелася. Паглядзіце, цікава, што па сутнасці мы з грахом нічога зрабіць не можам. Калі мы зграшылі, мы ідём каемся, просім, каб Бог нас ачысціў. Добра падумаўшы, мы над грахом не працуем. Мы просім, каб Бог вызваліў нас ад граху, который здарыўся. Над чым мы працуем? Працуем тады ёсць духоўная праца, калі мы пачынаем прадугледжваць, што можа прыйсці грэх, што можа надысці падзенне. Трэба загадзя прадугледжваць некаторыя рэчы. І вось гэтага моманту нельга праспаць. І мяне так зачапіў гэты вобраз, што вот каласоўнік быў пасеяны, калі людзі спалі. Я стаў разважаць, і мне розныя рэчы сталі прыходзіць як прыклады. Напрыклад, калі пан Езус кажа, што кожны, хто пажадліва глядзіць на жанчыну, той ужо з ёй чужаложыць. Канешне, мова пра мужчынаў. Канешне, ёсць у пажадлівым позірку мужчыны ёсць нейкая доля граху. Але я думаю, што важней яшчэ іншае. Калі пажадліва мужчына глядзіць на жанчыну, думае пажадліва, могуць пайсці іншыя грахі. Можа пайсці блуд, могуць пайсці парнаграфія, эротыка, рукаблуддзе, мастурбацыя. Карацей кажучы, ёсць наступствы гэтага граху. І для таго, каб наступныя грахі не ішлі, трэба прадугледзець усё, што можа здарыцца. Таму лепш пажадліва нават не пачынаць глядзець. Хаця ў самім пажадлівым позірку это звычайна, это прырода, это сексуальнасць, ад яе не ўцячэш. Сказаў бы тут грэх і ёсць і не ёсць. Таму што часам это ўсё само сабой. Такая наша прырода, мужская, так працуе сексуальнасць. І калі ты не прадугледжваеш, не думаеш наперад, тады каласоўнік можа быць засеяны. Як зграшыў цар Давід? Ён заняўся нудой. Хто з нас не ведае, што такое нуда? Вот калі ты сядзіш, няма чым заняцца, і ты ў выніку ў тэлефоне, ў камп'ютары, у інтэрнэце, ты не ведаеш, куды сунуцца. І у гэты момант усе шансы, каб уся дур у галаву палезла. А за гэтай дурнатой у галаве пойдуць іншыя справы. І трэба прадугледжваць, што ўсё гэта можа стацца, таму лепш на самым старце не нудзіцца. На самым старце лепш не ўлазіць у гэтую самотнасць сэрца, некаторыя кажуць, нуду, ляноту. Айцы пустыні казалі, ляноту ёсць пачаткам усіх іншых грахоў. Яна не страшная, што з таго, што ты лянішся. У гэтым няма, па ідэі, ніякай трагедыі ў самой ляноце. А што за гэтым пойдзе, той каласоўнік, который пасля будзе пасеяны, это ўжо другая тэма. І калі своечасова не звернеш на ляноту ўвагу, не звернеш увагу на нуду, звычайную такую чалавечую нуду, ты праспіш гэты момант, і пасля каласоўнік будзе сеяцца. І ў выніку, што сталася з Давідам?
Ён проста не пайшоў на вайну, кажа нам кніга царстваў. Пасля ён заўважыў жанчына, которая купаецца. Я часам жартам, не жартам кажу, не здзіўлюся, што яна там купалася много разоў. Ён проста быў заняты справай, яго гэта не цікавіла. Але прыйшла нуда, лянота, і ён убачыў, што яна прыгожая, у ім пайшла гэтая похаць, пажадлівасць. У выніку ён узяў яе, забіў яе мужа, падставіў іншых людзей, ну і цэлы комплекс цяжкіх грахоў. А можна было не праспаць і своечасова адрэагаваць на нуду. І вось гэтая нуда, мы ўсе это ведаем. Это калі ты сядзіш у тэлефоне, калі ты не маеш чым заняцца, страдаеш ерундой, вот перад тым самым тэлевізарам, пусты час, который не загаспадараваны, это пачатак усім іншым бедам. Вот тут вот трэба не праспаць. Крыўда, калі нараджаецца, сама па сабе, вот што такое крыўда? Ну это ж, усе нас неяк там крыўдзяць. Але калі своечасова мы не адрэагуем і праспім, то крыўда можа пусціць вельмі глыбокі, горкі корань, ад которага вельмі цяжка вызваліцца. Наступствы будуць страшнымі, бо гэта ўжо будзе, чалавек проста станецца такім паскудным, злосным, будзе фыркаць увесь час. А можна было проста на пачатку з этой крыўдай нешта прабаваць рабіць. Напрыклад, пачуццё зайздрасці. Па ідэі таксама не праблема. Ну што з таго, што нарадзілася пачуццё зайздрасці? Пачуцце ўвогуле не з'яўляецца грахом. Катэхізм касцёла каталіцкага кажа, што пачуцці не паддаюцца маральнай ацэнкі. Бо няма рашэння. Вот яны прыйшлі і прыйшлі, это не мая згода. Але ты праспіш, нічога не зробіш, і ў выніку пачуцця зайздрасці часам людзі фыркаюць, злыя размовы, да некаторых не падыдзі. Вот яна вот зайздросная такая тётя, да, яна адразу пакусаюць, таму што яна не спраўляецца са сваёй зайздрасцю. Вот такая вот простая філасофія. І за гэтым крыецца на самой справе даволі шмат. І гэта можа быць і крыўда, і бурчанне такое, нараканне, калі ўсё не падабаецца, да, за гэтым крыецца вельмі шмат. А напрыклад, вот што такое яшчэ можа быць? Можа быць мітусня. Таксама вот такое вот пасеянае зло. Хто з нас не пакутуе ад мітусні? Это калі многа мы чым займаемся. І здавалася б, гэта не такая вялікая трагедыя, гэтая мітусня. Вось, але у выніку гэтай мітусні ты не робіш тое, што табе трэба рабіць. У выніку таго, што ты займаешся многімі добрымі рэчамі, касцёльнымі, пабожнымі, навыдумляў сабе розных відаў пабожнасці, розных ініцыятываў, розных ідэй класных. І ў выніку вось многасці гэтага ўсяго ты так і не зрабіў тое, што самае галоўнае. Ты нават у этом не разабраўся, што самае галоўнае. Ты проста ўсім займаешся. Усім добрым, усім правільным. І ў выніку плёну няма. І вот здаецца, што страшнага ў мітусні? А ў свой час праспіш, у свой час, і каласоўнік будзе пасеяны. А як мітусня? Вот як яно ўваходзіць у нашае жыццё? Это нейкія званкі, это нейкія прыходы людзей. Ты ўсё это не фільтруеш, ты просто вот не думаеш, не ацэньваеш, не прадугледжваеш. Это пустыя размовы, это пустыя працы, гэта пустыя пасядушкі, это пустыя сазвоны на тэлефонах, да. І так у выніку дзень за днём, тыдзень за тыднем, месяц за месяцам. Усё нібыта трэба, і ты ўвогуле бясплодны. Пшаніца так і не ўзыходзіць. Вот это вот мітусня. І калі своечасова ты не спынішся, калі своечасова ты не пачнеш аналізаваць, прадугледжваць, вот што за гэтым стаіць, да, што далей можа стаяць за гэтым, за вось этой актыўнасцю такой хорошай. Калі своечасова ты не прадугледзеш гэтага, каласоўнік будзе пасеяны. Цікава, што ў старым запавеце ёсць шмат матываў, которые, ён можа самы яркі, это першы псальм,
написано: «Блажен муж, который не стоит на совете нечестивых и не заседает при столе развратителей». Больш-менш падобна. І гэты матыў не адзін раз будзе паўтарацца ў Святым Пісанні. І вось, што дрэннага, калі ты сядаеш за стол з людзьмі, неадпаведнымі, назовем так, развратителі і нечысцителі. Нячыстыя людзі. Да? Вот што дрэннага, калі ты з імі стаіш за сталом, праводзіш з імі час, засядаючы. У прынцыпе, нічога. Але што ў выніку гэтага будзе, гэта ўжо другая тэма. Да. І это ўсё тэмы як бы прадугледжваць. І вось калі ты не прадугледжваеш, а сапраўды, я бачу, што многія людзі не прадугледжваюць, бо нават як бы такога спосабу мышлення няма, што трэба думаць далей. Многія людзі жывуць як ветер, што ім прынясе, нейкая чарговая ідэя, чарговыя людзі, чарговыя прапановы, і ты не ацэньваеш гэтага. Ты не робіш паўзы, каб прызадумацца, ты не молішся, ты сам да сябе не прыслухоўваешся, табе это трэба ці не. Ты ўсё на ўра так. Што вечар прынёс, тое і хапаеш. І ў выніку не прызадумваешся, і ў выніку праспіш тое, што важнае. І так сеецца каласоўнік. Таму ёсць працэнт нашай віны, што мы дазваляем ворагу сеяць злосць у нашым жыцці.